стоїть он перед нами, як проказав пророк, на ім вянок цярновим і пурпуровий плащ, знявечана обличчя, апльован його твар, а викрики Пілата доносяться до нас. Екце хомо, екце рекс, екце хомо, екце рекс. Глядіте, глядіте, пред вами чоловік. Глядіте, глядіте, гэта Господ ваш. Няма ў ім прыгажосці, дзе веліч хараство. Няма ў ім анічога, каб наш прывабіць зрок. Ён Богам пакараны, так думалі яны. Нічога ён не варты, вагнме яго й распні. Самотны муж цярпення, адрынуты людзьмі, всю глибиню зняваги и слабости спознал, а он понес провины и беззаконни всіх. И наше избавление у ранах просвятых. Екце хомо, екце рекс, екце хомо, екце рекс. Глядіте, глядіте, пред нами чоловік. Глядіте, глядіте, гэта Господ наш. Як блудныя авечкі, мы кожны сам сабе, і думаем так сама, ён не патрэбны мне. А ён жыццё в ахвяру за нас сваё прынёс, і апраўдае многіх, насыціцца святлом. Екце хомо, екце рекс, пред нами чоловік. Глядіте, глядіте, гэта Господ наш.